Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш эфірны дзень з варшаўскай студыі. Будзем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. У мяне ў гасцях сёння на сувязі з намі палітычны аналітык, аглядальнік Валерый Карбалевич. Добрый дзень, спадар Валеры. Вітаю. Спадар Валеры, шмат што здарылася за апошнія дні, што варта было абмеркаваць, але давайте, можа быць, пачнем крыху далей, не там вот с навін там і скандалаў выходных дзён, а можа быць там напрыканцы мінулага тыдня з'явіўся такі зліў нібыта пра вынікі сацыялагічнага апытання, якое праводзіла ў Беларусі расійская, блізкая да Крамля, як сцвярджаюць, там сацыялагічны цэнтр, так званы ВЦИОМ. Вось вельмі там цікавыя лічбы прыведзеныя і наконт папулярнасці Лукашэнкі, і наконт папулярнасці Ціхановскай і іншых там значных асобаў, ну і гэтак далей, гэтак далей. Лічбы ўвогуле безумоўна цікавыя, але тым не менш, як вам падаецца, гэта сапраўды праводзілася такое сацыялагічнае даследаванне замежным прынцыпе-то цэнтрам у Беларусі, ці гэта такі, як это любіць зараз Лукашенко казаць, фейк, які запусціў невядома хто? На фейк гэта малападобна, бо тыя лічбы, якія там агучаны, не супярэчаць, скажем, тым апытанням, якія рабілі іншыя службы сацыялагічныя, тоже Chatham House, і іншыя замежныя структуры, і ўнутраныя структуры. Ёсць там, конечно, пэўнае разыходжанне ў лічбах, но, ў прынцыпе, тэндэнцыя падобная, што большасць грамадства дрэнна ставіцца да існага рэжыму, і папулярнасць апанентаў, незадаволенасць уладай там вельмі яскрава паказана. Гэта не зусім сацыялагічнае пытанне, гэта онлайн-апытанне, і толькі у межах тых гарадоў з насельніцтвам 100 000 чалавек. Вось, таму паўнавартасным сацыялагічным апытаннем гэта назваць цяжка. Вось, але тое, што магчыма з-за мяжы, таму я думаю, што гэта інфармацыя блізка да рэальнасці. Чаму яна злітая аказалася? Тут цяжэй на гэтае пытанне адказваць. Магчыма, што яно ідзе ў рамках таго тренду, які зараз адбываецца ў адносінах паміж Менскам і Масквой, то бок тренд на напружанне адносін. І ў якасці нейкага пэўнага укола з боку Масквы вось з'явілася такое апытанне, якое зусім не на карысць Александра Лукашэнкі. Але ўсё ж таки, калі глыбей паспрабаваць зазірнуць, то я не думаю, што ўсё гэта зроблена выпадкова. Гэта, я тут пагаджуся з вами, зроблена мэтанакіравана, але мэты, якія, прычым напярэдадні 4 лістапада, калі там нібыта планавалася падпісанне гэтых саюзных праграм, ранейшая назва дарожныя мапы па інтэграцыі Беларусі і Расіі. Увогуле, я так бачыў такое меркаванне, што, маўляў, можа быць, гэта сведчанне таго, што плануе ўжо Крэмль нейкім чынам змяніць сваё стаўленне да Лукашэнкі і беларускага рэжыма, і вось гэта, так бы мовіць, ідзе падрыхтоўка грамадства як свайго расійскага такімі вось лічбамі, запускамі, так і беларускага, магчыма. Бачыце, даволі цяжка казаць пра нейкія далёкасяжныя мэты. Я б так далёка не заходзіў. Я б сказаў так, што гэты зліў гэтай інфармацыі гэта знак незадаволення Масквы дзеяннямі афіцыйнага Менска. На гэтым я пакуль спыніўся і не казаў бы пра радыкальную змену стаўлення, не казаў бы пра тое, што Москва что-то хоча тут радыкальна памяняць.
Я толькі магу зафіксаваць, што сапраўды апошнім часам паміж Менскам і Масквой прабег чорны кот ці чорная кошка. І пра гэта сведчыць некалькі фактаў, якія сапраўды выплылі на паверхню. Вось гэты зліў наконт сацыялагічнай інфармацыі, гэта толькі адзін з іх. Я нагадаю яшчэ пра некалькі. Першы канфлікт вакол камсамольскай праўды. Не буду паглыбляцца ў гэтую тэму, яна даволі вядомая. Другое, гэта адмова Пуціна прыехаць на саміт у Менск, саміт СНД і саміт Еўразійскага эканамічнага саюза 15 кастрычніка. Хаця ў планах Пуціна гэта было. Вось пра гэта казаў Пескоў, прэс-сакратар Пуціна. І планавалася, што приедут не только Путин, приедут все лидеры постсоветских держав, то бок чальцы краін СНД. Еще 29 вересня Лебедев, выканаўчы сакратар СНД, казаў, что все заявили про готовность приехать очно на саммит у Минск. Ну и раптом за некалькі дзён Путин адмаўляецца, и адмаўляются все другие лидеры. И это был таки довольно неприемный удар по официальному Минску, бо минские улады збирались объявить этот саммит как провал дзеянняў по изоляции Беларуси. Мовляв, якая может быть изоляция, коли тут у нас два саммита одночасово в Минску проходят. Ну, высветлілася, что гэтыя саммиты прошли в режиме онлайн, и никто не приехал. Ось. Ну, а потым з'явілася уже и информацыйныя, так сказать, атаки с обоих боков. И особливо уразила Россию на з'явленне на белорусском телебаченні папрокаў на адрес Путина, які сядзіць там у бункеры, вось, і палітыкаў, якія ботаксам занимаются, в адрозненне ад беларускага лідара. Вось, то бок, ну, сапраўды пачалася такая інфармацыйная вайна, якая заўважаная з абодвух бакоў. Вось. И тому, я думаю, что довольно важным критерием того, наколькі далёка зашоў конфликт, может быть сапраўды пытанне, ці адбудзецца паседжанне вышэйшага дзяржсавета 4 лістапада, гэта планавалася. І яшчэ тут один цікавы момент, на які я звярнуў увагу. Мінулым тыднем адбылося паседжанне сумеснай калегіі Міністэрства абароны Беларусі і Расіі. І вось інфармацыя пра дамоўленасці у выніку гэтага паседжання, ну, трохі разыходзяцца з абодвух бакоў. Калі міністр абароны Расіі Шойгу казаў, што падпісаны дакумент аб знаходжанні на працягненні знаходжання на беларускай тэрыторыі двух расійскіх ваенных аб'ектаў, то з беларускага боку інфармацыя ішла такая: абмеркавалі пытанні, не подписали, а обмерковали только. Вось. И тому на паседжанне Дзяржсавета выносится довольно важные пытанні. Пытанне про 28 союзных программ, пытанне про подписание военной доктрины союзных держав, пытанне про пролонгацию знаходжання на белорусской территории двух российских военных объектов. Вось, причем гэтыя пытанні даволі важныя для Москвы. Вось, тому мы можем констатовать, что возникло некое напружение в двухбаковых адносінах. Наколькі ўсё ж таки гэтае напружанне можа быць
Ну я не ведаю далей что можна чакаць. Я маю на увазе вось гэты узгаданы вами выпад наконт там палахлівага деда, які карыстаецца ботаксам і хаваецца ад усяго ў бункеры. Ці ўсё ж таки да потым пайшлі конечно апраўданні, что гэта было пра Байдена. Хотя, знаете, уже, як правильно там написали, мемы про ботокс и про хаванне ў бункеры у самой России, вядома наконт каго, віруюць ужо даўно і не сціхаюць, а про Байдена что-то такого не чуваць. Потым ужо адказ працягнули, что вось, маўляў, там гэтыя расійскія медіатвары перекруцілі ўсё і не так падалі інфармацыю. Тым не менш, ці варта чакаць, што Крэмль альбо праглыне гэта, там не заўважа гэта, альбо ўсё ж таки адказ будзе? Цяжка адказаць на гэтае пытанне, бо ў мінулым былі даволі розныя наступствы вось такіх скандалаў. Были ситуации, калі Россия отказывала, были ситуации, калі Москва проглынала. Вось, таму пакуль не до конца зразумела, у чым прычына, карэнная прычына гэтага канфлікту. І в залежнасці ад таго, наколькі у чым прычына карэнная, можна было б даваць нейкія адказы. Не думаю, что гаворка ідзе про радыкальные некие повороты. Сёння ни один бок не зацікаўлены у таких поворотах, но але тут сапраўды накапливается целый шэраг конфликтов, причем нават экономичных, и газовое пагадненне пакуль не подписано наступны год. И про нафтопровод по территории Беларуси конфликт узник, российская компания там вельмі незадоволена тым, як беларускі бок пачынае, что называется, кошмарить гэтую российскую компанию. Тут можно будаваць розныя версии. Магчыма, Москва незадоволена, як Лукашенко плануе вырашаць праблему транзіту ўлады. Магчыма, што гэта звязана з міграцыйным крызісам, бо бачыце, сёння заходнія палітыкі, асабліва нямецкія, пачалі казаць, што за гэтым канфліктам стаіць Расія. Вось, не думаю, што ў Маскве гэта ўспрынялі вельмі станоўча. Вось, таму давайте паглядзім, што адбудзецца 4 лістапада. Ці не адбудзецца. Таксама важны момант. Вось, ну і тады ўжо можна будзе меркаваць больш дакладна, ці нешта памянялася, ці нічога не памянялася, ці памянялася ў невялікай ступені. Ну, чакаць не так шмат засталося. Менавіта так. Наколькі я разумею, для того, каб адбылася нармальна гэта сустрэча, каб яны змаглі сустрэцца не онлайн, а жыўцом, гэта ўжо патрабаванне, я так разумею, Пуціна, не Пуціна, альбо там яго атачэння, але умова, якую, наколькі я ведаю, зараз вымушаныя вытрымліваць усе, хто прыходзіць на такую сустрэчу да Пуціна. 2-тыднёвы каранцін. Такім чынам, Лукашенко ўжо, калі ён хоча сустрэцца з Пуціным, мусіць зараз сесці на 2-тыднёвы каранцін. Я не думаю, что гэтае патрабаванне распаўсюджваецца на нейкіх замежных лідараў, на тым ліку на Лукашенко. Я думаю, что тут праблемы не медычныя, тут праблемы палітычныя. І вырашацца гэта пытанне будзе менавіта з палітычнага гледзяща і палітычнымі метадамі. І медычны чыннік тут, я думаю, не будзе гуляць некую вялікую роль. Іншае пытанне, што менавіта на медычныя чыннікі могуць спаслацца, каб
неяк замаскіраваць сапраўдную праблему. Это іншае пытанне, ну але тут медыцына адыходзіць на другі план. Я ўсё ж таки яшчэ раз наконт магчымай рэакцыі. Глядзіце, пасля вот выпала гэта ўсё на выходныя дні. Нейкая пэўная рэакцыя з боку расійскіх СМІ была у гэтыя выходныя. Там маскоўскі камсамолец даў гэтую інфармацыю, што вот так вот на беларускім тэлебачанні параўналі Лукашенко і Пуціна. Штосьці там Станіслав Белкоўскі таксама ў сябе выклаў з гэтай нагоды. Ну яшчэ дзе-нідзе там нешта было, і усе чакалі, ну вот працоўны-то дзень будзе, панядзелак, і рэакцыя абавязкова паследуе. Там нейкая на такім экспертным, палітычным, можа быць там абмеркавальным узроўні. Але вот у нас ужо фактычна паабедзенны час, і я асабліва нідзе не сустрэў, праглядаў усе там тэлеграм-каналы расійскія, асабліва нейк рэакцыі не было. Ці ўсё ж таки верагодна, што спусціцца гэта на тармазах, і як вы думаеце, як это у самім расійскім грамадстве будзе ўспрынята, ці не ударыць гэта па іміджу Пуціна? Ну, ведаеце, беларуска-расійскіх адносінах было так шмат скандалаў, і так шмат Лукашенко уже, так сказаць, дрэнна гаварыў пра Пуціна, і шмат разоў Пуцін быў вымушаны з гэтым пагаджацца, не пагаджацца, ну але як бы моўчкі гэта успрымаць і ніяк не рэагаваць. Вось. Я не думаю, што на нейкім афіцыйным узроўні гэта неяк будуць каментаваць. Ну, бо гэта было б сапраўды прыніжальна для Пуціна, таму самае правільнае, што было бы з гледзяшча іміджу Крамля, просто зрабіць выгляд, што не заўважыць. Ну, а медыі можна спускаць, так, вот я сёння уже каментаваў на Эхо Москвы гэтую сітуацыю. Медыі звярнулі ўвагу на гэта, ну, і адпаведным чынам яе каментавалі. Вось. Ну, але казаць пра паўнавартасную інфармацыйную вайну сёння наўрад ці выпадае, гэта невыгадна нікому. Дарэчы, калі ўжо ўзгадалі Эхо Москвы, з'явілася інфармацыя, што нібыта на эфір, на інтэрв'ю на Эхо Москвы запрошаная Святлана Тихановская, і нібыта інтэрв'ю з ёй будзе весці сам галоўны рэдактар Эхо Москвы спадар Венедыктаў. На пачатку беларускіх пратэстаў расійскія СМІ уважліва сачылі за падзеямі ў Беларусі. Нават былі такія матэрыялы, у якіх была відавочная, можа быць, калі не падтрымка, то добразычлівае стаўленне ці пазітыўнае стаўленне да падзеяў у Беларусі на баку пратэстоўцаў. Потым усё кардынальна змянілася. Нават так званыя ліберальныя расійскія СМІ фактычна не ўзгадвалі беларускую апазіцыю. Там за рэдкім выключэннем штосьці там з'яўлялася. І тут раптам Эхо Москвы. І вот на фоне вось усіх гэтых апошніх падзеяў ўсё ж таки Венедыктаў, наколькі вот вядома, дастаткова блізкі да Крымля чалавек. Там дзверы, конечно, ў кабінет Пуціна не адкрывае, але там ён яму можа пазваніць, Пуціна маю на ўвазе, па словах Венедыктава, яму ж там неяк вот зваротная сувязь ёсць. Ну, карацей кажучы, шмат кажуць пра тое, што праз Эхо Москвы той же самы Крэмль прамацвае настроі ў грамадстве. Ці што можа азначаць вось гэта запрашэнне на інтэрв'ю на Эхо Москвы Тихановскай? Ну, для пачатку давайте пачакаем, ці сапраўды гэта інфармацыя пацвердзіцца. Другі момант. Нават калі яна пацвердзіцца, то я думаю, што гэты факт будзе з'яўляцца, скажем так, адлюстраваннем моцнага незадаволення Крамля
пазіцыяй Александра Лукашенко, пазіцыяй Беларусі. Пакуль далей гэтага я б не заходзіў, я б не казаў пра рэальны пачатак нейкіх нават кантактаў паміж Масквою і апазіцыяй, бо для Масквы сёння ўсе тыя эмігранцкія апазіцыйныя цэнтры, якія знаходзяцца у краінах Еўрапейскага звязу, яны варожыя па вызначэнню, і не думаю, што усур'ёз беларускія ўлады, расійскія ўлады будуць гатовыя з імі, ну не тое, што на перамовы, а на нейкія кантакты. Таму, калі вось гэты факт інтэрв'ю з Ціхановскай на Эхо Москвы пацвердзіцца, то гэта толькі выражэнне, адлюстраванне незадаволення пазіцыі Лукашэнкі. Гэта такі укол на адрес афіцыйнага Менска, не больш за тое. А ўвогуле, спадар Валерый, як вам падаецца, а ці магчыма, што гэта ўвогуле ўся гэтая сітуацыя з уколамі, з гэтымі інфармацыйнымі такімі пераплёўваннямі то з аднаго, то з другого боку, там вот на НТВ, там где-то там что-то прашлізнула супраць Лукашэнкі, тут на табе беларускае тэлебачанне тут нібыта показала зубы свае, что на самом рэч гэта дымовая завеса, что вот таким чынам адцягваюць увагу грамадства беларускага, можа быць, хутчэй за ўсё ад таго, што вырашаецца дзесьці там у верхніх кабінетах і што канкрэтна тычыцца лёса Беларусі, там суверэнітэта беларускага. Я не веру у складаныя гульні у палітыцы. Я скептычна стаўлюся да нейкіх такіх шматхадовых камбінацый, з дапамогай якіх можна учыніць дымавую заслону, вось, схаваць ад грамадства, адцягнуць увагу. Всё ж такі ў палітыцы, як правіла, працуюць простыя схемы. І чым больш просты адказ на пытанне, чым больш простае тлумачэнне нейкага канфлікту, тым яно бліжэй да рэальнасці. Таму тая праблема, якую вы сказалі, абмежавання, скажем, беларускага суверэнітэту, яно стаіць на парадку дня, яно ёсць, і яно абвастрылася пасля таго, як Беларусі пачалі масавыя пратэсты, і Лукашенко звярнуўся па дапамогу да Пуціна, і Пуцін яго падтрымаў. І таму цяпер сапраўды Лукашенко вымушаны шмат у чым саступаць Расіі. Найперш гэта ў вайсковых пытаннях, дзе расійская вайсковая прысутнасць на тэрыторыі Беларусі ўзмацняецца відавочна. Асабліва вось тут пытанне пра гэтыя, аказваецца, два вучэбных цэнтры, якія ствараюцца на тэрыторыі Беларусі. Тут і перавод экспарту беларускіх экспартных тавараў з партоў краін Балтыі на расійскія парты. Тут і даволі заўважная змена пазіцыі афіцыйнага Менску адносна расійска-украінскага канфлікту, дзе фактычна Мінск перайшоў в асноўным на пазіцыі Масквы. Ну, вось гэта такія значныя саступкі. Ну і гэтыя 28 саюзных праграм, якія так і не падпісалі, якія так і не абнародавалі. Вось, як бы там ни было, гэта в пэўным сэнсе зменшае аб'ём беларускага суверэнітэту. Гэта так, вось, але я не думаю, што вось гэты цяперашні канфлікт з'яўляецца некай такой дымавой заслонай на шляху да страты беларускага суверэнітэту. Я думаю, што гэта сапраўдны канфлікт паміж Пуцінам і Лукашенко.
Дарэчы, вось таксама цікавы момант. Нашыя гледачы звяртаюць увагу на гэты нюанс. Адзін з наших гледачоў піша: у гэтай гісторыі вельмі дзіўна, што правакацыйны спіч даручылі менавіта пуставому, а не азаронку, бо азаронак гэта светач прапаганды, а пуставой, скажем так, ну, можна пачытаць каментары, і выбар вельмі дзіўны. Вось сапраўды, але калі, скажем, пачытаць меркаванне Артёма Шрайбмана, то ён лічыць, што это ўвогуле было не заданне там зверху, а ініцыятыва саміх прапагандыстаў. Вось пуставого, які вырашыў, можа быць, абскакаць азаронка і паказаць, вот, які ён таксама прыхільнік новага Бога. Як вы лічыце, ўсё ж таки выбар, не выбар, прадуманая такая укол у бок Москвы ці ініцыятыва на месцах? Ну, я не думаю, что есть великая розница для Москвы поміж азаронками пустовыми. Да тут в Беларуси, так сказать, такие нюансы заўважаны. Для России галоўнае, что гэта прагучала на дзяржаўным беларускім тэлебачанні. А кто гэта озвучил, для Москвы абсолютно не важно. Что тычыцца того, ці могли дзяржаўныя прапагандысты допустить такі выпад супраць галоўнага саюзніка без санкцый зверху, я вельмі у гэтым сумняваюся. Бо выпад супраць кіраўніка суседняй дзяржавы, прычым такі празрысты, ну, без санкцый зверху наўрад ці гэта было б магчыма. Тым больш, што гэты выпад адбыўся на тле вось гэтых супярэчнасцей, якія выйшлі ўжо на паверхню і сталі бачны нават вонкавым назіральнікам, якія не ведаюць усялякай унутранай кухні вось гэтых адносін. Таму я не думаю, што гэта ініцыятыва гэтых прапагандыстаў. Дарэчы, як думаеце, а ось схопяцца, ну, калі ўжо разважаць пра тое, што спусцяць эту ўсю справу на тармазах, там дзесьці у Москве, ці то у самім Крамлі, ці то, можа быць, скажем так, правладныя таксама прапагандысты схопяцца за закінутую тым жа самым пуставым апраўдалку, што вот, і таксама скажуць: фух, да, точно, мы ж тут памыліліся, гэта ж всё пра Байдена, прычым тут Путін? Ну, ведаеце, у той сітуацыі, па-першае, у той сітуацыі, калі людзі пачынаюць апраўдвацца і казаць: да не, мы не пра Пуціна, то гэта наадварот узмацняе першапачатковы выпад. В такіх сітуацыях любыя адмаўленні толькі ўзмацняе сам гэты факт першапачатковы. Ну, а тое, што ў прапагандысцкіх тэзісах нема логікі, і тое, што учора адмаўлялі, сёння прызнаюць, потым зноў адмаўляюць. Ну, прапагандысцкія схемы, яны ўвогуле працуюць не на падставе логікі, яны працуюць у межах нейкіх такіх сімвалічных палей. Вось, і тут я абсолютно не бачу праблемы. Вось, ну, згадваем, што до 9 жніўня мінулага года дзяржаўныя медыі усяляк расказвалі, што менавіта Расія плануе арганізаваць у Беларусі каляровую рэвалюцыю. Пасля 9 жніўня раптам усё перавярнулася, і цяпер сталі аб'яўляць, што Захад рыхтуе каляровую рэвалюцыю. І як бы ніхто не задае пытанне: так, а дзе ж логіка? Логікі ў прапаганды няма, і таму апраўдвацца яны з тым жа самым пачуццём, з тым жа самым пафасам, з якім яны казалі пра бункеры, ботакс. Яны будуць казаць: да, это незалежныя ворагі, так сказать, незалежныя медыі, тэрарысты, экстрэмісцкія телеграм-каналы штучна раздзьмулі канфлікт паміж брацкімі народамі, паміж сябрамі, прэзідэнтамі і так далей. Ну, тут как бы цяжка штосьці дадаць, ужо давно ўсё было сказано.
Ну да, сапраўды, это ж вот все эти вот медыатвары, вот яны гэта ўсё накручваюць, вот з чыстым сумленнем супрацоўнікі, бойцы, як было сказано, вот дзяржаўных каналаў і дзяржаўных СМІ у белых паліто, яны ж вот не, яны ж ніколі такого сабе не дапусцяць. Спадар Валер, яшчэ одну тэму вы узгадалі про міграцыйны крызіс, у якім заходнія палітыкі і медыа у тым ліку абвінавачваюць у датычнасці да яго і Расію. Можа быть, крыху на іншую вот такі накірунак, але тым не менш, у адным з расійскіх тэлеграм-каналаў з'явілася інфармацыя, што на мяжы з Украінай, вот у Беларусі, рыхтуюцца лагеры для мігрантаў, якія пачнуць прасочвацца ўжо з тэрыторыі Беларусі ва Украіну. Як вы лічыце, ці магчыма такая перанакіроўка гэтых міграцыйных атак на гэты паўдзённы накірунак? Ну, тут некая такая трохи цікавая будзе логіка, навошта мігрантам, каб трапіць у Нямецчыну, спачатку прыязджаць у Беларусь, потым з Беларусі ва Украіну, ну а потым з Украіны ўжо кудысьці далей, дзе таксама існуе мяжа паміж, скажем, Украінай і Польшай. Ну, мы тут маем просто сітуацыю, калі з тысячи гэтых людзей ужо прыехалі ў Беларусь, у іх не атрымліваецца прасачыцца праз беларуска-польскую ці праз беларуска-літоўскую мяжу, яны тут захраслі, і ім прапаноўваюць такі варыянт, а давайте тады паспрабуйце вось так. Ну, можа быть, для таго, каб вырашыць праблему, што рабіць з гэтымі мігрантамі, якія ўжо аказаліся ў Беларусі, і якія ўжо пэўным чынам сталі ствараць праблему для самой Беларусі. Бо што з імі рабіць, куды іх выпіхнуць, калі не атрымоўваецца ў Польшу, Літву, ну, можна паспрабаваць назад у Расію, там, Украіну, ну, прасцей проста паспрабаваць іх пасадзіць на самалёты і вярнуць назад у тыя краіны, з якіх яны прыбылі. Вось. Як варыянт, гэта не выключаю я гэта. Вы бачыце, гэтыя ўжо мігранты аказаліся ў Нямецчыне, там 6 000 іх уже там з'явілася. Вось, таму яны будуць лезть у некія розныя шчыліны, дзе гэтыя шчыліны чуть-чуть большыя, чым звычайна. Таму я б гэта не выключаў, но я проста для саміх мігрантаў тут не бачу асаблівага сэнсу. Калі ўжо не атрымоўваецца ў Еўропу, то можа, магчыма, лепш назад на радзіму, чым у Украіну, і тут бадзяцца ва Ўкраіне. Што ім гэта дае знаходжанне ва Ўкраіне? Я не вельмі разумею тут такой логікі. Да, ну это ў тым выпадку, калі ў іх застаюцца яшчэ магчымасці для выбару і манёўру, але магчыма, яны зараз у такой сітуацыі, калі выбраць ім не даюць такія добразычліўцы у камуфляжы з беларускага боку. Спадар Валер, яшчэ одну тэму, ўжо можа быць па-за межамі першапачатковай акрэсленай тэмы, хацелася б вот у вас запытацца. Было абвешчана ўжо сёння, што, маўляў, з 1 лістапада у Беларусі ось абвяшчаем агульнанацыянальны страйк. Ці верыце вы у магчымасць агульнанацыянальнага страйку і да чаго прывядзе вось такая ініцыятыва? Я даволі асцярожна ставлюся да магчымасці рэалізацыі гэтай ідэі на практыцы, бо калі яна не атрымалася ў больш спрыяльных умовах мінулага году, ва ўмовах, калі пад'ём пратэснага руху адбываўся, гэты пратэсны рух знаходзіўся на піку, калі была пэўная разгубленасць сярод номенклатуры, сярод дзяржаўнага апарату. Вось, і тады гэтага не атрымалася, то сёння, калі
няма такога пад'ёму, калі адбываецца працэс дэпалітызацыі грамадства, калі змяншаецца колькасць спажыўцоў недзяржаўных медыяў, калі адбываюцца такія масавыя рэпрэсіі. Вось в таких умовах цяжка разлічваць на некую страйкавую барацьбу. Вось, і гэта пры тым, што в беларускім пратэсце рабочы клас не з'яўляецца галоўным рухавіком, галоўнай рухаючай сілай. Эпоха пролетарскіх рэвалюцый прайшла, доля прамысловасці ў постіндустрыяльным грамадстве, у якое вступіла і Беларусь, падае ва ўсім свеце, у тым ліку ў Беларусі. І галоўнай рухаючай сілай беларускіх пратэстаў былі работнікі недзяржаўнага сектару, былі там айцішнікі сярэдняя класа. Вось, і таму я, скажем так, з асцярожнасцю ставлюся да ідэі усеагульнага страйку як спосабу, скажем так, перамогі дэмакратычных сілаў супраць аўтарытарнага рэжыму. Ну что ж, вось такая ситуация у Беларусі за яе межамі. Падсумоўваць не будем, ўсё уже сказаў за нас сам спадар Валер. Ну а тым вот, хто зацікавіўся тэмай агульнанацыянальнага страйку, ну зраблю невялічкі анонс. Сергей Дылеўскі будзе у эфіры Еўрарадыё у аўторак о 16 гадзіне по беларускім часе. Так что слухайте, глядзіце. Дзякуй вялікі. Сёння з намі у эфіры быў палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Зміцер Лукашук працаваў для вас са студыі. Слухайте і глядзіце нас.